Доброго ранку! Усім салют! Рады вітаць вас у нашым добраранку! Сябры, а вы заўважалі, што калі нехта чуе пра мышэй ці пацуку, то адразу уяўляе самых сапраўдных хатніх шкоднікаў? Трэба заўважыць, што мышы і пацукі – гэта яшчэ і галоўныя шкоднікі сельскай гаспадаркі. Так, усе ведаюць, што яны ласуюцца запасамі зерня, тым самым шкодзяць іх захаванню. Вось я пра то і кажу. Амаль што усе лічаць, што грызуны – гэта шкоднікі. А ты, Кася, з гэтым не згодная? Не зусім так. І каб растлумачыць чаму, я падрыхтавала для вас маленькую віктарыну. Віктарыну з пытаннямі? Віктарыну з малюнкамі. Хачу паглядзець, ці добра вы ведаеце маленькіх і мілых хатніх гадаванцаў. Ой, як цікава, давайте хутчэй глядзець і адгадваць. Дзяўчынкі і хлопчыкі, далучайцеся! Калі вы гатовыя, то я прапаную першы малюнак пытанне. Мы заўсёды гатовыя. Тады уважліва глядзіце на экран і адказвайце, хто гэты хатні гадаванец? Ой, які прыгажун з надзьмутымі шчочкамі. Дакладна, хамячок. І гэта правільна, Дарына. А вы ведалі, што хамякі вельмі гаспадарлівыя? Яны могуць назапасіць столькі зерня, што хопіць на доўгую зіму. А я чула, што хамякі любяць спаць, калі за вокнамі дзень, а ноччу даследаваць свет. А яшчэ яны вельмі любяць круціць кола. Ну а зараз наступны малюнак. І хто гэта на ім? Ну, гэты грызун вядомы ўсім. Такі вялікі хвосцік ні з чым не зблытаеш. Размова ідзе пра пацука. Так і ёсць, Лесік. Гэта пацучкі, якія ж яны мілыя. А вы ведалі, што хатнія пацукі адны з самых разумных грызуноў? Яны могуць адгукацца на імя, адрозніваць інтанацыю і нават сумаваць, калі ім не хапае ўвагі. Я б ніколі не падумала, што яны такія цікавыя. А яшчэ яны вельмі ласкавыя. Ну, а хто на гэтым малюнку? Гэтыя пухкія, малыя. Дакладна, марскія свінкі. Правільна! Але нягледзячы на сваё імя, марская свінка зусім не свінка і зусім не марская. А чаму іх так назвалі? А ўсё таму, што калі марская свінка радуецца, яна выдае гукі, падобныя на рохканне. Камусьці гэта нагадала маленькага парсючка. Так і назвалі. А чаму марская? Тут таксама цікавая гісторыя. Марскія свінкі былі прывезены ў Еўропу з Амерыкі і пачаткова называліся замора. Але хутка з-за мора ператварылася ў марскую. Як цікава, яшчэ я чула, што яны з усіх грызуноў самыя сяброўскія. Так і ёсць. Ім заўсёды патрэбна кампанія. А яшчэ яны любяць размаўляць рознымі гукамі, свісцець, бурчаць, папіскваць. А яшчэ гэта адны з першых грызуноў, якія пачалі жыць разам з людзьмі, як хатнія гадаванцы. І ў мяне ёсць яшчэ пытанне. Хто гэта? З такімі вушкамі і ружовым носікам. Гэта ж мышкі. Ой, якія яны мілыя. І гэта правільны адказ. Мышкі запамінаюць маршруты, пазнаюць гаспадара і могуць вучыцца простым трукам. А яшчэ мышкі выдатныя даследчыкі. Ну і ўсе ведаюць, што яны могуць пралезці ў вельмі вузкія адтуліны і хутка знаходзяць ежу. А яшчэ я чула, што яны ўвесь час штосьці грызуць, таму што іх зубы растуць усё жыццё. Так, гэта ўсё пра мышак. Ну што, сябры, ці ўдалося мне растлумачыць, чаму я не лічу ўсіх грызуноў шкоднікамі? Яшчэ як, яны ўсе такія міленькія. Але не трэба забываць, што такія мілыя яны толькі, калі з'яўляюцца хатнімі гадаванцамі. А ў дзікай прыродзе грызуны могуць быць небяспечнымі для чалавека. Згодная, таму чапаць іх не трэба. А вось глядзець здалёк можна. Ну, а зараз давайте глядзець мультфільм. Сябры, як вы лічыце, пра якую птушку больш за ўсё складзена прыказак, загадак і легенд? А якія ёсць варыянты? Лебедь,
зязюля і бусел. На самой справе цяжкае пытанне, Кася. Кожная з гэтых птушак даволі вядомая. Згодная, зязюля гады лічыць, бусел шчасце прыносіць, а лебедь і ў казках, і ў байках, і ў мульціках сустракаецца. А на ваш погляд, якая з гэтых птушак найбольш папулярная? Мабыць, бусел. Мне здаецца, што бусел. Вось давайте разам даведаемся, так гэта ці не. З'явіліся буслы на нашай планеце мільён гадоў таму. Лічыцца, што гэтыя птушкі адны з самых старажытных і жывуць яны амаль што на ўсёй тэрыторыі зямлі. Беларускага бусла лёгка пазнаць па яго афарбоўцы, апярэнне ў яго белае, толькі крылы чорныя. Таксама ў гэтай птушкі доўгія ногі, шыя і дзюба. Вяртаюцца буслы з выраю напрыканцы сакавіка ці ў пачатку красавіка і адразу пачынаюць будаваць гнёзды, каб потым вывесці птушанят. Жыць буслы любяць у сельскай мясцовасці, бліз вадаёмаў, палёў і лясоў, каб заўсёды мець доступ да ежы. Свае гнёзды буслы будуюць на вялікіх дрэвах, дахах дамоў ці на электраслупах. Пазнаць бусла можна па клёкаце. Менавіта так птушкі размаўляюць паміж сабой. А яшчэ для зносін яны выкарыстоўваюць спецыяльныя рухі. Напрыклад, танцуюць, робяць паклоны і прыгожа закідваюць галовы. Яйкі буслы выседжваюць па чарзе. Птушаняткі з'яўляюцца праз некалькі тыдняў. Бацькі даглядаюць сваіх дзетак і прыносяць ім ежу каля 2 месяцаў, пакуль тыя не навучацца самастойна лятаць. Жывуць буслы парамі. Свае сем'і ствараюць адзін раз і на ўсё жыццё. Таму гэтыя птушкі лічацца самымі вернымі. Буслы вельмі вынослівыя і дужыя. Падчас палёту ў вырай яны могуць пераадолець вялізныя адлегласці ў некалькі тысяч кіламетраў. Харчуюцца буслы насякомымі, жабкамі, рыбай. Яшчэ адной асаблівасцю буслоў з'яўляецца іх добры слых і зрок, дзякуючы чаму яны могуць добра арыентавацца на мясцовасці і пазнаваць адзін аднаго на вялікіх адлегласцях. У нашай краіне буслы лічуцца сімваламі шчасця, дабрабыту і поспехаў. Таму часта іх выявы можна ўбачыць на паштовых марках і гербах гарадоў. Напрыклад, герб беларускага горада Століна ўпрыгожвае выяву бусла. А яшчэ буслы часта сустракаюцца ў народных казках і легендах, сучасных пісьменных творах і песнях. Ну што, сябры, мне здаецца, што вы правільна адказалі на маё пытанне. І бусел – адна з самых вядомых птушак. І не толькі ў Беларусі, але і ва ўсім свеце. Цудоўна, што гэтую птушку можна сустрэць у любым куточку нашай краіны. Ну, а зараз я прапаную паглядзець мультфільм. Дзяўчынкі, зараз я вам і нашым тэлегледачам пакажу некалькі фотаздымкаў. Вы на іх уважліва паглядзіце і адкажыце, што ў іх не так. Гэта некая гульня, дзе трэба знайсці схаваную на малюнку рэч? Можа, гэта малюнкі на логіку ці на уважлівасць? І так, і не. Але каб не гадаць, давайце глядзець на экран. Ну, на першы погляд, тут усё звычайна. Быццам кадр з якой-небудзь навуковай перадачы. А калі прыгледзецца? Ой, здаецца, я зразумела. На гэтым фотаздымку львы і зебры знаходзяцца побач. І праўда, яны не толькі побач, а быццам сябруюць. Вось, вы ўсё правільна заўважылі. Я заўсёды думала, што зебры баяцца львоў. Вядома, баяцца. Львы ж палююць на іх. А вось гэта і дзіўна. Такіх фотаздымкаў вельмі шмат. Чаму так атрымліваецца? І што кажуць на гэты конт вучоныя? Дакладнага адказу на гэтае пытанне няма. Але лічыцца, што калі зебра бачыць льва, яна яго не палохаецца. Ой, не разумею, як можна не палохацца свайго галоўнага ворага? Уся справа ў тым, што калі зебра бачыць льва, яна ведае, дзе ён знаходзіцца, а значыць, можа ў любы момант ад яго збегчы. А калі зебра не бачыць льва? А калі не бачыць,
то ёй патрэбна заўсёды быць напагатове і няма магчымасці расслабіцца. Я б так не змагла. Гэта ж якія зебры упэўнены ў сваёй хуткасці, каб амаль з-пад носу льва ўцякаць. Можа, і львы пад'еўшыя, ім не хочацца паляваць? У любым выпадку гэта вельмі дзіўная з'ява. Што яшчэ раз даказвае, што наш свет неверагодны. Згодны, Кася. Чалавеку яшчэ патрабуецца шмат часу, каб зразумець прыроду. Сябры, я вось не магу не задаць пытанне. Як вы лічыце, зебра белага колеру і ў чорную палоску? Ці наадварот, чорнага колеру і ў белую палоску? Прапаную на гэта пытанне адказаць нашым тэлегледачам. Падтрымліваю і запрашаю на мульціпаказ. Дзяўчынкі і хлопчыкі, вось і заканчваецца наш сумесны ранак. Жадаем усім добрага настрою і цікавых адкрыццяў. Прыемных сустрэч і вясёлых прыгод! Ну, а мы, як заўсёды, сустрэнемся з вамі зранку у нашым добраранку!